Цудоўны сёння дзень, ці не так? Вучоныя ўжо даўно высветлілі, пазітыўныя думкі робяць жыццё шчаслівым. Настроiваемся на пазітыўны лад, тым больш такім светлым святам. Увесь тыдзень праваслаўныя святкуюць Вялікдзень. Кулічы, фарбаваныя яйкі, пажаданні ўсяго самага добрага, нязменныя спадарожнікі свята. Мы далучаемся да ўсеагульнага святкавання і абвяшчаем яшчэ адну добрую навіну. Бліжэйшую гадзіну для вас будуць гучаць лепшыя беларускія кампазіцыі ў выкананні папулярных артыстаў, якіх чуць пажадалі вы самі. На тэлеканале «Беларусь-3» нацыянальны хіт-парад. Я, Дмітрый Карась, вітаю вас. Як бы не стараліся мы думаць пазітыўна, але так сабе інфармацыя на падыходзе. Як заўсёды, на самым пачатку музычнага спаткання я абвяшчаю 5 аўтсайдераў. На гэтым тыдні менш за ўсіх галасоў набралі. Жито праз долину, стежка под калину, стежка под калину. Любі хлопець дзяўчыноньку. Ален хіт «Цераз жыта праз даліну». Любіў яе, кахаў, сам жа дадумаю, сам жа дадумаю. Ой, на што мне так рабіць? Як я 10 маю, як я 10 маю. Друга вяжа, третя вышиває, третя вышиває, а четверта беля миє, п'ятає качає, п'ятає качає. Шосту люблю, сьому люблю, з восьмою жартую, з восьмою жартую, а з 9 вечір стаю. 10 целую, 10 целую. Дарыя, ўсё ж недастаткова вялікім аказаўся карагод. Гурт «Хурма». До новых сустрэч. Стала горой, ой, боже мой. Ані ложки, ані миски, ой-ой-ой. Повесили 2 колыски, ой, боже мой. Моя жонка захворела, тыдзень печи не палила. Дал я жонце 3 копейки, каб набыла соль. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Неверагодна, але факт. Нас пакідае Ларыса Грыбалёва. Да Вінчі развітваємося із вами. За третяю дожик пайшов, в огороде часник зайшов. Пішли дівки вулачками, пили пиво кубачками. Пішли хлопці раницами, пили вино тайницами. За горою хмарка устала, за другою гром загримел. За горою хмарка устала, за другою гром загримел. Так сталася, што ўсе навічкі мінулага тыдня вылецелі з абоймы. Так, сябры, не хапіла вашай падтрымкі гэтым артыстам, а яны так спадзяваліся. Даю вам тыдзень выправіцца і знаёмлю з новай 5 удзельнікаў. Не падвядзіце. Сина у солдати, виправляла маті сина у солдати, молоду невестку в полі льону браті. Я брала, вибирала, покуль сярод поля тополиной стала, покуль сярод поля тополиной стала. Ой,
нас разлучила. Ой, маті моя, маті, ой, что ж ты наробила? Мы ж так кохалися, ты нас разлучила. Прийшов син до хати, здравствуй, родна маті, де моя дружина, что не йде устрачать, і де моя дружина, что не йде устрачать. І не питайся, сину, про тую причину, бери та поринуся, чи та поліну, бери та поринуся, чи та поліну. Ой, маті моя, маті, ой, что ж ты наробила? Мы ж так кохалися, ты нас разлучила. Ой, маті моя, маті, ой,
так зелена. Як у Пятровый день была, як у Пятровый день была. Дайте ей солнца ясно, дайте ей солнца ясно. Дайте ей душу тепла, буде она зелена, буде она зелена. Як у Пятровый день была, як у Пятровый день была. Девка ты, девка моя, девка ты, девка моя. Уважліва слухайте, выбірайце, на вашу думку лепшых і галасуйце. А я, ў сваю чаргу, віншую тых, хто волей лёсу далучыўся да нашай цудоўнай кампаніі. Спадзяюся, хаця б некаторым пашчасціць затрымацца тут на працяглы час. Ну а зараз пазнаёмімся з дзесяткай любімцаў публікі бягучага тыдня. На 10-й пазіцыі музычнага спаборніцтва размясціўся Ян Жэнчак. Складваецца ўражанне, што песні пра раку вы, даражэнькія паклоннікі, ужо набавіліся. І Ян паспеў заскочыць літаральна ў апошні вагон адыходзячага цягніка. Цікава, што яго чакае наперадзе. Пажывём убачым, сёння спявак на апошнім месцы рэйтынгу. І ў вас ёсць тыдзень, каб і яму дапамагчы, і самім рэабілітавацца. На свою ранейшую 9-ю пазіцыю вярнуліся Тэа і Вольга Рыжыкава. Не думаю, што гэтая інфармацыя іх парадуе, але факт застаецца фактам. Сябры,
Галасуйце за пару максімальна актыўна. Няхай сямейна-творчы дуэт адчуе смак лідарскіх пазіцый. Арт-гурт «Беларусы» спяваюць пра ціхі вечар. Калі вы прыслухаецеся да іх выканання уважліва, вы дакладна пачуеце ў галасах сум. А чаго радавацца? Чаму? Амаль апошняму месцу ў хіт-парадзе? Не, сітуацыю трэба неадкладна выпраўляць. І хоць песня пра цішыню, я прапаную сустрэць артыстаў гучнымі авацыямі. Як зараз модна казаць, пашумім. Пашумім, падтрымаем беларусаў і паслухаем з задавальненнем іх песню. Яны сёння 8-е. Ціхі вечар на двары, салавейка ў гаі, трэлі рассыпае. Каля вербаў ля вады ходзіць хлопец малады, дзяўчыну чакае. Каля вербаў ля вады ходзіць хлопец малады, дзяўчыну чакае. Зайшло сонце за лясок, вийшов місяць за ранок, Зорка засвяціла. Стоїть хлопець у бяде, а дівчина ўсё ніде, я ўжо разлюбіла. Ставіць хлопец у бядзе, а дзяўчына ўсё нідзе, я ўжо разлюбіла. Разлюбіла. Сеў хлопчына над вадой, пад зялёнаю вярбой, яму крыўдна стала. А дзяўчына падышла, ціха хлопца абняла і пацалавала. А дзяўчына падышла, ды пацалавала. Вышыванка Кейсі з другога радка.
раптоўна апусцілася ажно на 7. Няўжо вышыванка гэтай вясной ужо не ў трэндзе? Не можа гэтага быць, ці ўсё ж так на самай справе і ёсць? Гэты тыдзень расставіць усе кропкі над «і». Вечорами золоком аж до ранку вышивала девчина вышиванку. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Вышивала девчина, вышивала чорную и червоную нитку слала. Let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up. Та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Та чорна ниточка льод слалась, а червона ниточка час дорвалась. Та чорна ниточка льод слалась, а червона ниточка час дорвалась. Let's go. Everybody now dance. Hands up, hands up, hands up, hands up. Let's go. Everybody now dance. Everybody now dance. Everybody now dance. Dance, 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 dance. Come on. Let's go. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up, hands up. Hands up. Ой, пойду я вечером на гулянку, подарю я милому вышиванку. Носимось соколику, час кохання, хай согреє серденько для кохання. Носимось соколику, час кохання, хай согреє серденько. Ой, для кохання. Каля рэчкі працягвае даваць канцэрт гурт «Янкі». І вам, відавочна, і месца, і арганізацыя, і праграма падабаюцца. 6-я пазіцыя ў музыкаў на гэтым тыдні нядрэнна. Але ў такія цудоўныя вясновыя дні і хочацца свята, і хочацца цудаў. Давайце гэта і падорым калектыву, аддаўшы за яго свае каштоўныя галасы. Ой, там каля речки, ой, там каля броду. Кричи, козак, девку к себе у камвару. Казаче, не пойду к морю, бо я и молодая, боюсь наговору. Бо я и молодая, боюсь наговору. Не бойся,
Прызнаюся шчыра, мне вельмі прыемна пераходзіць да 5 лепшых. Я, безумоўна, з радасцю агучу тых, хто утульна і камфортна размясціўся на 5-й хіт-параднай прыступцы. Але паверце мне, гэтыя выканаўцы мараць пра прыступкі найвышэйшыя, і яны іх дастойныя. Гэта хто там сумняваецца? Зараз усе сумневы знікнуць, таму што на імправізаваную хіт-парадную сцэну выходзяць Дмітрый Карась і Сергей Славянскі. Чакаем ад вас падтрымкі. Капаў крыніченьку нядзеленькі дзве, любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жаль, не памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. А ўжо стою крыніченькі, чапіцы вядро, а ўжо ж тую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой, жаль, не памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Крыніченькі арлы ваду п'ють, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жаль, не памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Адзін вязе за рученьку, другі за рукаў, трэці стаіць горка плача, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не памалу любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Сова! Лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла-лай. Тыхае ў спіну групе ў жоўтых майках лідараў Наталля Камісарава. Таленавітая спявачка здагадалася, як скарыць вашы сэрцы. З тыдня на тыдзень яна трымаецца на добрай прыступцы. Ну што тут скажаш, малайчына? І вітаем, і слухаем з задавальненнем. Наталля Камісарава, 4-й радок. Зелене листі, білі каштани, зелене листі, білі каштани, зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забудь і трудно. Любила
розшобетали, а як узнали, розшобетали, а як узнали, розшобетали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобетали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте. Салаўі нашай эстрады Леся Кодуш і Слава Нагорны сёння атрымліваюць ад вас, шаноўныя фанаты, бронзавыя медалі. Заслужана. Спяваюць прыгожа, выглядаюць цудоўна, песня заслухацца можна. Такую формулу поспеху вывеў для сябе дуэт. І яна спрацоўвае. Леся Кодуш і Слава Нагорны – 3-е хіт-параднае месца. Дротяная, высоко взлетает, сорочечка полотняна у тела улипает. Сорочечка полотняна у тела улипает. Фартушина вышивана, от слез не всыхает. Фартушина вышивана, от слез не всыхает. Соловей в саду спяває, як на дудці грає. Отдай мяне, моя маті, де хороша в хаті, де завіці, як сястриці, ця громка, як маті, де дівери молодыя любять жартаваті. Алена Грышанова. Грышанова Алена. Ну, малайчына ж. Малайчына, што здолела мабілізаваць на галасаванне за сябе вялікую армію паклоннікаў. І нават калі мабілізацыяй яна не займалася, ўсё роўна малайчына. Спадабалася атмасферная, романтычная кампазіцыя вам, меламаны. Апладзірую артыстцы і задавальненнем абвяшчаю яе сярэбраным прызёрам тыдня. Сонька ды месяц, па над лесам ходять, хлопец
Не спяшаюся назваць імя пераможцы. Перш-наперш прыгадаем, як размясціліся нашы ўдзельнікі ў рэйтынгу на гэтым тыдні. На 10-м месцы Ян Жинчан. Девятая позиция у Вольги Рыжиковой и Теа. Арт-гурт «Беларусы» на гэтым тыдні 8. Каля вербуля воды, ходить хлопец молодый, дзяўчыну чакае. Каля вербуля воды, ходить хлопец молодый, дзяўчыну чакае. Вечарами золакам аж да ранку вышивала дзяўчына, Сёмае месца забрала Кейсі. вышивала дзяўчына, вышивала чорную і чырвоную нітку слала. Ой, там каля рэчкі, ой, там каля броду. Шостую пазіцыю займаюць янкі. Капаў крыніченьку нядзеленькі дзве, любіў казак дзяўчыноньку, людзям не сабе. Ой, жаль, не памалу любіў. На 5-м месцы Дмітрый Карась і Сергей Славянскі. Любіў, да не ўзяў. Ой, жаль, не падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў, да не ўзяў. Зелене листі, білий каштани, зелене листі, білий каштан. Наталья Камісарова на гэтым тыдні 4-я. Білий каштани, о, як же сумно, як вечір стане. Соловей в саду спяває, як на дуці. Бронзу вы аддалі Лесі Кодуш і Славе Нагорнаму. Моя маті, де хороша в хаті, де садиці, як сестриці, свекровка, як маті, дети вери молодые любят шахтовати. Сонька ды месяц понад На 2-м месцы Алена Гришанова. Что вечора ходить, не дать дзяўчыны, як да яе хаты, стукне у акенца, каб не чула маці. Не дать дзяўчыны, як да яе хаты, стукне у акенца, каб не чула маці. Як думаеце, у гонар каго я зараз гімн складаць буду? Хаця наўрад ці я здолею перадаць у гэтым гімне усю народную любоў, якую ўжо каторы тыдзень арт-гурт «Багач» зведвае. Так, на гэтым тыдні музыкі зноў пераможцы. Віншуем калектыў, слухаем таленавітых артыстаў і спяваем разам з імі. Поехал Иисус с дому жаниться, прилетел голубь, оживившийся, приехал Иисус, оженившийся, стрела мамочка
Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКонтакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца.